як Бога нам просить, хай наша просьба вот свет сердца, у неба птакам хай летить. Спокою щасний просим дар, почуй умольних серця жар. О Пані, ти наша. Спокою щасний просим дар, почуй умольних серця жар. О Пані, ти наша. Вось я пред тобою знов молюся, б'ю поклон. Хай гэтый день будет твоим, любовью мне святи. Аве Мария, грация plena, Dominus tecum, benedicta tu. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого, Amen. Пан з вами. Ты нараканне маё замяніў на танец, і радасцю мяне падперазаў. Алелюя. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, каб заносіць нашы супольныя малітвы, просьбы, падзякі, заклікаючы заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны. І падчас гэтай імшы складковай будзем прасіць Бога аб апецы Маці Божай з просьбай аб здароўі і ўсіх неабходных ласкаў для сям'і Семеняга, для Віктара, Марыі, Андрэя, Вікторыі і яе сям'і, аб ласку здароўя, Божае благаславенства, апеку Маці Божай для сям'і Кніга, Груцан, для Галены і яе дзяцей, для Новік Марыі, а таксама ва ўсіх нашых просьбах і падзяках, каб Пан Бог, дзякуючы заступніцы Найсвяцейшай Марыі Панны, выслухаў нас і адарыў патрэбнымі ласкамі. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці Найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты праз воскресение Твоего Сына, нашего Пана Иисуса Христа, увесь свет наполнил радостью. Учини просим, каб про заступництво Его Маті, Найсвятейшей Панны Марыі, мы атрымалі удзел у шчасці жыцця вечнага.
Праз Пана нашага Єзуса Христа, Твайго Сина, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У наступную суботу сабраўся амаль увесь горад слухаць слова Пана. Калі юдэі убачылі такі натоўп, напоўніліся зайздрасцю, пярэчылі таму, што казаў Павел, і блюзнерылі. Тады Павел і Барнаба з адвагаю сказалі: «Вам першым трэба было абвяшчаць Слова Божае, але паколькі вы адкідваеце яго і лічыце саміх сябе нявартамі вечнага жыцця, таму мы звяртаемся да язычнікаў, бо так нам загадаў Пан: я зрабіў цябе святлом народаў, каб ты быў збаўленнем аж да межаў зямлі». Калі пачулі гэта язычнікі, узрадаваліся і славілі слова Пана, і ўсе прызначаныя да жыцця вечнага паверылі. І слова Пана пашыралася па ўсёй краіне. Але юдэі падбухторылі пабожных і уплывовых жанчын і першых у горадзе людзей і распачалі ганенне на Паўла і Барнабу і выгналі іх са сваіх межаў. Яны ж абтрэслі на іх пыл з ног і пайшлі ў Іконію. А вучні напоўніліся радасцю і Святым Духам. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Убачили ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Убачили ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учыніў цуды. Яму дапамагла яго правіца і яго святое плячо. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Паказаў Пан сваё збаўленне, перад вачыма народаў аб'явіў сваю справядлівасць. Успомніў пра сваю вернасць і міласэрнасць для дому Ізраэля. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Усклікай Пану уся зямля, радуйцеся, спявайце і грайце. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Калі будзеце трываць у слове маім, вы сапраўды вучні мае, і пазнаеце праўду, кажа Пан. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус сказаў сваім вучням: «Калі б вы ведалі мяне, ведалі б і Айца майго, і ад гэтага часу вы ведаеце яго і ўбачылі яго». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам Айца,
і хопіць нам. Адказаў яму Езус: Філіпе, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш мяне? Хто мяне бачыў, бачыў і айца. Дык чаму ты кажаш: пакажы нам айца? Ці ты не верыш, што я у айцу і айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу, але айцец, які ува мне, ён чыніць справы свае. Верце мне, што я у айцу і айцец ува мне. А калі не, то верце дзеля саміх учынкаў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць учынкі, якія я раблю, і большыя за іх зробіць, бо я іду да айца майго. І тое, аб чым папросіце ў імя маё, я зраблю гэта, каб уславіўся айцец у сыне. Калі аб чым папросіце мяне ў імя маё, я зраблю гэта. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Праз Езуса Христа, які дзеля нас памёр на крыжы і з мёртвых паўстаў, каб адарыць нас вечным жыццём, узнясём да Бога супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб быў уважлівы да праблемаў сённяшняга свету і умеў іх вырашаць паводле Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастараў касцёла, каб гэтак, як апостол Павел, яны нястомна абвяшчалі Евангелие тым, хто яго яшчэ не ведае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наш народ, каб, дзякуючы апецы да свяцейшай Панны Марыі, ён захаваў вернасць Христу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія яшчэ не выканалі абавязку велікоднай споведзі, каб не адкладалі час свайго пакаяння і навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх нашых просьбах і інтэнцыях, якія заносім да Айца Небеснага за заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны, каб Пан Бог адарыў нас патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб, прымаючы святыя сакраманты, мы вучыліся распазнаваць прысутнасць Бога ў нашым штодзённым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, прымі ласкава даручаныя Табе просьбы і адары нас сваёю любоўю праз Хрыста Пана нашага. Заспяваем песню все, Аллилуйя, Пан живе, на світанні ён ускрос, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хай спяває Божий люд, і аньоли славять цуд. Тішся, маті, бо твой син зновку з нами і з тобой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Откупив покутай грех, нам верну сутеху смех. Проминули ночи тень, надышал збавлення день. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Хай Пан Бог прийме прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому.
Приймі, святий Ойча, гэтую ахвяру нашей покори, якую ми з радостю Тебе складаем, отдаючи пашану Найсвятейшей Панне Марии, и дай нам, удельникам Христовой ахвяры, сутяшение на гэтым свете и вечное избавление, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору сердце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты учыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Христа, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, Небо и земля, полная хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Леонам XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога,
уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Бо Твоё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, паклікана на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. По Езу мой, я не варты, каб да мяне ўвайшоў, ды сваім словам душу адновіш, мяне ўратуеш зноў. Цела і кроў пакінуў, нам грэшным спажыць.
милость Божию у сердце моим, распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу хай гучить і знов. Ми, брати у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу хай гучить і знов. Милость Божию у сердце моим, распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу хай гучить і знов. Молимся. Пане наш Боже, Ти умацував нас пасхальними сакраментами, ушановуючи Маті Твоєго Сина, покорно Тебе просим, каб Єсус, якого ми прийняли, пробивав у нашому смертному тілі, який живе і володарить на віки вічні. Amen. А зараз адорація Найсвятейшого сакраменту і набоженства майове. О Найсвятейшая Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один в Троице, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Маці Бога. Контемпляція таємниці народження Збавцы привела християнський народ до того, що ён не тільки звертається до Найсвятейшої Діви, як до Маті Єзуса, але признає у ёй так само Маті Бога. Обвяшчаючи Марыю, Маці Бога, Касцёл жадае таким чынам пацвердзіць, што яна маці уцелаўлёнага Слова, якое з'яўляецца Богам. Такім чынам, яе мацярынства не датычыцца ўсёй Троіцы, але толькі другой яе асобы, Сына, які ў хвіліну уцелаўлення прыняў ад яе чалавечую натуру. Мацярынства – гэта міжасобасныя адносіны. Маці не з'яўляецца маці толькі ў цялесным вымярэнні, маці фізічнай істоты, але паходзіць з яе улоння, але з'яўляецца маці асобы, якую нараджае. Так, Марыя, паколькі паводле чалавечай прыроды нарадзіла Езуса, які ёсць боскай асобай, з'яўляецца маці Бога. Абвяшчаючы Марыю, маці Бога, Касцёл вызнае у адным гэтым выразе сваю веру у адносінах да Сына і да Маці. У Маці Божай Касцёл бачыць з аднаго боку гарантыю рэальнасці уцелаўлення, бо, як сцвярджае святы Аўгустын, калі б Маці была уяўным было б і цела, уяўнымі былі б раны з мёртвых паўстання. З іншага боку, Касцёл з захапленнем сузірае
і з праслаўленнем ушаноўвае незвычайнае ўзвышэнне Марыі тым, які пажадаў быць яе сынам. Выраз Маці Бога указвае на Божае Слова, якое ва ўцелаўленні прыняло прыніжэнне чалавечага стану, каб узвысіць чалавека да годнасці Божага дзіцяці. Аднак у той жа час гэты тытул у святле цудоўнай годнасці, дадзенай дзеве з Назарэта, указвае на годнасць жанчыны і на веліч яе паклікання. Таму што Бог ставіцца да Марыі як да асобы вольнай і адказнай. Ён здзяйсняе ў ёй уцелаўленне свайго сына толькі тады, калі яна выказала на гэта сваю згоду. Няхай жа вернікі давяраюцца той, якая, будучы Маці Бога, можа выпрасіць у свайго боскага сына ласку выбаўлення ад злых прыгодаў і вечнае збаўленне. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, услышь нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче, з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Троица Одиный Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костюла, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная,
спомога християнов, молися за нас. Королева ангелов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева у неба взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годными обетованию Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославная заступница Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Эти величный сакрамент умацан жировщен, тратить муд старое право, Боже новый заповед, что нам розум не тлумачит,
Помолимся. Боже, праз пасхальную таемницу Христа Ты откупил всех людей. Заховай у нас справу Твоей милосердности, каб мы няспынна згадваючы таемницу нашего збавлення, удостоилися атрымаць яе плён праз Христа Пана нашага. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Нашому Богу пісні грайте, моць Його і велич виславляйте. Нашому Богу пісні грайте, моць Його і велич виславляйте. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.